Як гучыць самая цяжкая музыка, якую сабе толькі можна уявіць? І хто яе ўвогуле грае? Сёння я раскажу вам пра беларускіх хлопцаў, якія сталі сусветна вядомымі дзякуючы суперэкстрэмальнаму гучанню. Яны ганяюць на гастролі па ЗША, здымаюць у крывавых кліпах рэальнага гандляра з мінскага рынку і разносяць гатэлі як сапраўдныя рок-зоркі. Сёння ў Міністэрстве сепультуры сапраўдная спёка. Я прынёс вам выпуск пра гурт Extermination Dismemberment, самы вядомы метал-гурт Беларусі. Адразу адкажу на ўсе пытанні. Чаму менавіта Extermination Dismemberment самыя вядомыя? Ну давайте спачатку зірнем у статыстыку гурта на пляцоўках. Вось вам лічбы са стрымінгаў. А гэта лічбы прагляду некаторых кліпаў хлопцаў. Уражвае, праўда? Але і гэта яшчэ не ўсё. Extermination Dismemberment – першы пакуль адзіны беларускі метал-гурт, які гастралюе па ЗША і робіць гэта вельмі паспяхова. Наколькі? Ну вось вам прыклад. У гітарыста культавага дэскор-гурта Suicide Silence Гарзы ёсць падкаст. Туды ён кліча зорак сусветнага экстрэмальнага металу, каб паразмаўляць пра сёе тое. У яго падкасце былі Глен Бентон з Dayside, Дерек Грын з Сепультуры, playing super aggressive music. Дина Казарес з Fear Factory. I realized that we had a deeper connection than just music. Дайн Фітус поўным складам. Dissing on my friends back home, but you got to surround yourself with people that want to go over there. Ну і вось Арсень Кавальчук і Уладзь Марціросаў з беларускага гурта Extermination Dismemberment. Круто, праўда? Oh, dude. Heavy. Выглядае на тое, што Гарза быў моцна ўражаны гучаннем хлопцаў і падгледзеў іх сёе тое. Яно і зразумела, бо ў сваім жанры Extermination Dismemberment сапраўды вельмі крутыя, і пра гэта пішуць крытыкі з усяго свету. Хлопцы ўжо турылі з мастадонтамі жанру Devorment і з маім любімым бельгійскім гуртом Aborted. І выглядае на тое, што наперадзе ў іх светлая будучыня. Нават не гледзячы на тое, што яны іграюць максімальна чорную і агрэсіўную музыку, якую сабе толькі можна ўявіць. Я вас сёння абавязкова навучу разумець гэтую музыку. А вы за гэта падтрымайце Міністэрства сепультуры на Buy Me Coffee. Гэта дапаможа мне рабіць новыя выпускі і прыносіць вам свеженькія цікавыя гісторыі пра беларускую музыку. Гісторыя Extermination Dismemberment пачалася ў 2009 годзе ў Мінску, калі гітарыст Арсень Кавальчук і вакаліст Валер Кажамяка вырашылі сабраць самы цяжкі гурт, які толькі можна сабе ўявіць, адкуль увогуле з'явілася такая назва. Пра гэта Арсень распавядаў інтэрв'ю Гарзе. Можаце зацаніць. In really, I don't think about this word. Just when I use my translator, I see two long, hard words. And I see extermination, and next time I see dismemberment. Okay, let's go. Let's go. Да іх хутка далучыліся басіст Віктар Канашевіч і барабаншчык Уладзіслаў Марціросаў. І вось у такім складзе хлопцы запісалі і выдалі на украінскім лейбле свой дэбютны альбом Butcher Basement. І гэта было неверагодна магутна. Альбом, які запісваўся ў гаражных умовах, гучаў як паштоўка з пекла. Надзвычай нізкі гроўлінг, гітарныя рыфы, нібы бетонныя пліты, запаволеныя брэйкдаўны, ад якіх натоўп імгненна трапляў у нейтралмоўны мош. Butcher Basement прыцягнуў увагу аматараў экстрэмальнай музыкі за межамі Беларусі і дазволіў гурту выправіцца ў першыя еўрапейскія гастролі. Так публіка за межамі краіны даведалася пра бязлітасны беларускі слэм. Менавіта ў гэтым месцы я прапаную пераматаць і занурыцца ў гісторыю жанра. Каб тое, што я вам буду расказваць і паказваць, не выклікала ў вас столькі шоку, то давайте перанесемся ў далёкі 1991 год і паслухаем вось гэты рыф.
Гэта ўрывак з трэку культавага нью-йоркскага гурта Suffocation. Ён называецца Leash of Inveracity, і яго называюць першым сваім рыфам у гісторыі. Запаволены, максімальна цяжкі рыф на гітары з паніжаным строем быў спецыяльна створаны для бязлітаснага слэму. Вось менавіта з яго і пачалася гісторыя нішавага андэграўнднага жанру, які нарадзіў цэлую субкультуру. Каб разабрацца, адкуль усё пачалося, вось вам кароткая справаздача. Спачатку быў хэві-метал і культавыя гурты кшталту Venom, якія натхнілі на цяжкое і змрочнае гучанне амаль усіх металістаў 80-х. Пасля ўжо з'явіліся Slayer, а за імі Death, якія далі назву цэлому музычнаму накірунку – дэз-металу. Напэўна ж, вы нешта чулі пра класікаў жанру кшталту Cannibal Corpse, ці Morbid Angel. А паралельна развівалася зусім іншая музычная плынь – панк-рок. Яна эвалюцыянавала імкліва, і спачатку з'явіўся хардкор як больш агрэсіўная і энергічная форма панку. А пасля яшчэ і грайндкор – самае экстрэмальнае адгалінаванне панк-року. Дык вось, Нью-Йорк стаў для эвалюцыі панк-року сапраўднай калыскай, і дагэтуль нью-йоркскі хардкор лічыцца наймагутнейшым брэндам. Не дзіва, што менавіта тут і пачаліся шматлікія эксперыменты з гучаннем. І самыя суровыя хлопцы з гітарамі ў руках пачалі міксаваць дэз-метал і хардкор, каб зрабіць сваё гучанне максімальна магутным, агрэсіўным і экстрэмальным. Так, каб на канцэртах людзі проста стагналі ад бязлітаснага слэму. І ў выніку гурт з вельмі красамоўнай назвай Internal Bleeding пачаў апісваць сваю музыку бадай з самым прыдатным тэрмінам – Total Fucking Slam. Так з'явіўся новы і самы экстрэмальны жанр цяжкой музыкі – слэмін, брутал, дэз-метал, ці скарочана слэм. Вось так гучалі запісы першых класічных яго прадстаўнікоў – гурта Devorment. А так выглядалі канцэрты. У тэхасцаў Devorment і беларускіх хлопцаў Extermination Dismemberment шмат агульнага, але пра гэта паразмаўляем пазней. Спачатку я навучу вас разбірацца ў стылі, які на першы погляд падаецца проста наборам рандомных гукаў, ад якіх псуюцца барабанныя перапонкі і кішкі смешна плюхаюцца ў жываце ад вібрацый. Вось глядзіце, класічны дэз-метал рабіў стаўку на хуткасць і атанальнасць. Тут было шмат тэхнічных рыфаў і вынаходлівых сола, а вось хардкор наадварот. Это прымітыўныя рыфы і максімум агрэсіі. Слэм забраў усё самае адметнае з гэтых стыляў. Чаргаванне шалёных бластбітаў і гітарных трэмала, з вельмі запаволенымі брейкдаунамі. Гэта калі адчуваеш, што ляціш уніз з амерыканскай горкі. Яно робіцца спецыяльна, каб справакаваць на канцэртах максімальна інтэнсіўны слэм. Сцяна смерці, мож, усё гэта класічныя забаўкі на канцэртах слэм-гуртоў. Вось як выглядае.
вакал у слэме гучыць максімальна дзіўна. Гэта не класічны гроулінг, калі вакаліст робіць вось так. Але і не грайндкоравы піг-войс, калі складваецца ўражанне, што на вёсцы б'юць парасючка. Гэта магутны, максімальна нізкі вакал, нібыта з самага чэрава. Нават не спрабуйце разабраць словы песень, у вас нічога не атрымаецца. А магчыма, і не трэба, бо ўсе гэтыя тэксты даволі спецыфічныя. І пра гэта я вам яшчэ раскажу. Цікава, але менавіта ў вакале можна знайсці яшчэ адзін нечаканы ўплыў – хіп-хопавы. Справа ў тым, што тут няма і не можа быць нейкай меладычнай партыі. Усё заснавана на рытме. І вакал служыць дадатковым інструментам для стварэння максімальна цяжкога гучання. У тэкстах песень дамінуе эстэтыка ультра-гвалту. Крывавыя расправы, расчляненне, катаванні, забойствы, канібалізм і іншыя атрыбуты сплатэр-хорару. Шмат гуртоў натхняюцца фільмамі жаху і крымінальнымі гісторыямі, імкнучыся пераплюнуць адзін аднаго ў брутальнасці вобразу. Я ўжо не буду пераказваць вам сюжэты класічных песень жанру. Проста паверце, прыемнага там мала. Асабліва тое, што тычыцца мізагініі і вычварэнскага сексуальнага гвалту. Але зроблена ўсё гэта з максімальнай доляй іроніі і самаіроніі. Ну вось уявіце, што вы глядзіце жывую мерцвячыну ці яшчэ які-небудзь класічны слэшер. Напэўна ж, вы разумееце, з якой доляй гумару зроблены ўсе гэтыя фільмы. Тое самае і са слэмам. На самой справе тут вельмі шчырае сяброўскае кам'юніці, і на канцэртах можна ўбачыць самых неверагодных персанажаў, якія гараць бязлітасным мошам. Жывыя выступленні слэм-гуртоў – асобная тэма. На канцэртах часта пануе атмасфера вясёлага свята жорсткасці. На такіх шоу ахова працуе ў падвоеным рэжыме, каб бойкі заставаліся ў межах сяброўскага драйву. Ну вось, цяпер вы ў курсе і можна вяртацца ў Беларусь, дзе Extermination Dismemberment толькі-толькі пачынаюць свой шлях. Канцэрты таго часу выглядалі вось так. Зусім яшчэ малодзенькія і тоненькія хлопцы, якія не набраліся мускулатуры і не абраслі канцэртным досведам. Але і тады яны выглядалі вельмі ўпэўнена. Хлопцаў сапраўды перла, і ўжо праз 2 гады яны лупанулі яшчэ адзін сольнік – Serial Urbicide. Тут уже не проста мясныя вобразы, а апакаліптычныя матывы. І яно ўсім зайшло. Фанаты пісалі кампліменты, крытыка захаплялася гучаннем і канцэпцыяй. Extermination Dismemberment сапраўды дадалі шчыльнасцю, прадакшн і разнастайнасці ў рыфах. Забойныя слэм-рыфы, монструозны вакал, ад якога, здавалася, трэскаюцца сцены. І, канешне, бас-дропы. Што гэта? Гэта вельмі прыкольная і характэрная фішка, калі падаецца, што ў пэўны момант адбываецца выбух, амаль ультрагук. Асабліва ўражвае на канцэртах, калі падаецца, што табе прылятае ў грудзі з усёй моцы, а ў страўніку адбываецца сапраўдная рэвалюцыя. Крацей, бульдозер пад назвай Extermination Dismemberment упэўнена ехаў да свайго поспеху, але наперадзе было сапраўднае выпрабаванне. Раптам з гурта сышоў вакаліст Валер Кажамяка, і хлопцы засталіся без фронтмена. Чаму так адбылося? Вось вам кавалачак з інтэрв'ю музыкантаў сайту Metalheads. Яму проста надакучыла.
перастаў адчуваць кайф. Задзяўбалі канцэрты, тое, што ўсе падыходзяць, трэба размаўляць, потым ісці на сцэну. Ніякай сваркі, нічога не было. Зразумець чалавека можна. Страта унікальнага вакаліста з ультранізкім гроулінгам магла паставіць крыж на далейшым развіцці. І наступныя некалькі гадоў музыкі марнавалі на безвыніковыя пошукі замены. Слухалі вакаліста за вакалістам, але ўсё было не тое. Замена знайшлася ў самым нечаканым месцы. Дзе? А вось тут, за бубнамі. Уладзь Мартіросаў узяў у рукі мікрафон, і высветлілася, што гэта той самы вакаліст, якога так доўга шукалі хлопцы. Харызматычны, упэўнены ў сабе, з выдатнай англійскай мовай. Ужо пазней Уладзь прызнаваўся, што яму ніколі не падабалася граць на бубнах і хацелася ўзяць у рукі мікрафон. І ён взяў. Абноўлены склад вярнуў Extermination Dismemberment да актыўнай дзейнасці. Але новы запіс з'явіўся толькі ў 2018 годзе. Вось ён, магутны сінгл «Omnivore», выпушчаны пасля 5 гадоў маўчання. Наколькі новы сінгл быў паспяховым, зірніце хаця б лічбу праглядаў на канале Slam Worldwide. Уражвае, праўда? Ён сапраўды стаў вельмі паспяховым і адразу ж вярнуў бульдозер пад назвай Extermination Dismemberment на шлях да поспеху. Гурт здабыў пэўны культавы статус у сваім жанры. Імя Extermination Dismemberment стала сімволам сапраўднага слэму, без прымесяў. Свайго роду знакам якасці для сапраўдных аматараў ультрабрутальнай музыкі. Хлопцы ганялі па еўрапейскіх клубах і гралі ў самых неверагодных месцах. Вось вам прыклад. Аднойчы хлопцы выступалі ў англійскім Брысталі. Памяшканні 2 на 3 метры. Як вам такое? Памяшканне прыкладна 2 на 3, пакой. Прычым ён кутавы, і ў ім, акрамя гурта, змясцілася яшчэ паліца з мерчам, барабаны, камбары. І ты стаіш да носа перад людзьмі. І мы там сцяну смерці зладзілі. Карацей, вы зразумелі. Шлях да поспеху быў складаны. Душныя еўрапейскія клубы, дзе можна задыхнуцца ад спёкі, невялікія фестывальчыкі і шмат цяжкай працы. Але ў выніку хлопцы сталі ў адным шэрагу з монстрамі слэму. Abominable Putridity і Cranium. І упэўнена даганялі ветэранаў жанру кшталту Devorment. Рэчы, памятаеце, я казаў, што з тэхасцамі ў рабят асаблівыя ўзаемаадносіны. Ну дык вось. Па-першае, Extermination Dismemberment запісалі магутны кавер на класіку Baby Killer. Але не гэта самае вясёлае. Ужо ў 2022 годзе яны турылі разам і аднойчы разграмілі нумар у гатэлі. Як сапраўдныя рок-зоркі. Як это было, музыканты спыніліся ў Зальцбургу і пілі разам водку ў нумары гатэля. А ў амерыканцаў дужа фактурны гітарыст Крыс займаецца рэслінгам. Ну вось, рэслінг пачаўся і ў нумары. Вось як пра гэта распавядаў Арсень. Ён шпурляў то мяне, то ўлада, нехта побач спрабаваў спаць. У выніку адзін ложак трэснуў, потым другі. Яшчэ там была зачыненая шафа з рушнікамі. У выніку камусьці спатрэбіліся гэтыя рушнікі, і мы выламалі ў шафе ўсе дзверы. Потым у гэтым месцы мы неяк пераначавалі. На наступную раніцу мы з'ехалі, і нам пішуць, што, маўляў, хлопцы, вы павінны кампенсаваць рамонт усяго гэтага і дзень, які страціў гатэль, таму што з раніцы туды павінны былі засяліцца іншыя людзі. Налічылі 700 еўра. І гэта было ў Зальцбургу, Аўстрыя. Нас унеслі ў чорны спіс. Хлопцы, канешне, больш такога не рабілі. Кажуць, што гэта ўвогуле не іх творчы почерк. Але магутная туравая байка засталася з імі на ўсё жыццё. Як увогуле рабяты змаглі паехаць у тур з сусветнымі зоркамі. І як здарыліся іх амерыканскія гастролі. Усе гэтыя канцэрты і фестывалі, пра якія мы звычайна толькі ў навінах чытаем і пасля лайва на ютубе глядзім. Справа ў тым, што на беларускіх металістаў звярнуў увагу магутны каліфарнійскі лейбл Unique Leader Records. Нешта кшталту Sony Music у свеце экстрэмальнага металу. У іх у ростары ёсць гурты з усяго свету. Вось такія вясёлыя хлопцы Party Cannon. Ці паўднёваафрыканцы Vulvodynia.
Карацей, сапраўднае свята для аматараў цяжкой музыкі. Падпісаліся на гэты лейбл і беларусы. Лейбл, у сваю чаргу, зрабіў хлопцам дакументы, і яны паляцелі на гастролі. А яшчэ у іх з'явілася магчымасць выступаць разам з монстрамі экстрэмальнага металу. Практычна адразу пасля падпісання музыкі паказалі свежы баявік «Протонемезіс». Магутны сінгл з кліпам, прэм'ера якога адбылася ў 2021 годзе. Назва «Протонемезіс» гучыць як навукова-фантастычны жах, і музыка цалкам адпавядае. Гэта маналітны слэм-гімн з разбуральным брэйкдаунамі. Зацаніце. Так пачалася эпоха кліпаў. І тут, як на мяне, Extermination Dismemberment сапраўды ў авангардзе. Але спачатку зацаніце вось гэтае відэа. Гэта кліп на песню Redneck амерыканскага гурта Lamb of God. Можна сказаць, неўміручая класіка. Што металу, што кліпмейкерства. Па сюжэце гурт па памылцы замаўляюць на дзіцячы ранішнік. Ну і ў выніку вечарына спінагрызаў выходзіць з-пад кантролю. Вы, напэўна ж, бачылі гэтае відэа. Калі не, хуценька шукайце і яшчэ абавязкова паслухайце класічны альбом «Сакрамент». Ён вельмі круты. Дык чаму я ўвогуле паказаў вам гэтае відэа? Таму што Extermination Dismemberment зрабілі яго рэмейк на песню Corpse Pit. Тут таксама ёсць дзіцячы ранішнік, эфектныя дзяўчаты і сапраўдны ультрабрутальны метал. Патрэбны быў дом, патрэбныя былі дзеці. У выніку звярнуліся да знаёмых са школы акцёрскага майстэрства, і дзяцей нам далі больш, чым трэба было. Мы нават пачалі задумвацца, каб ад нейкай колькасці адмовіцца, бо не змаглі б столькі людзей пракарміць. І іхныя бацькі нават пачалі на нас крыўдзіцца, маўляў, як гэта вы нас не ўзялі. Вось у такой атмасферы праходзілі здымкі гэтага відэа. Цяпер зацаніце рэакцыю фаната. Але самы магутны персанаж з'явіўся ў кліпе «Agony Incarnate». Вось ён. Сергей Владимирович Гумин, звычайны гандляр з мінскага рынку. Гісторыя была такая. Хлопцам вельмі патрэбны быў брутальны персанаж. Такі, каб трыжыкі па скуры. Шукалі яго сярод знаёмых, але ідэальна ніхто не ўпісаўся. І вось аднойчы Уладзь пайшоў на рынак і сустрэў там ідэальнага персанажа. Я быў там па сваіх справах, моркву купіць, памідоры, і тут стаіць гэты чалавек. Прадае шклянкі, стужку нейкую. Я зразумеў, што ён проста ідэальна падыходзіць. На той момант мы якраз займаліся пошукамі чалавека на ролі мясніка. Это яго майка. Ён у ёй прыехаў. Мы яго нават не галілі, проста пастрыглі нагала. Фартух вырабіла наша стылістка Тася Есьман. Усё астатняе было яго ўласнае. Усе дублі з ім мы здымалі з першага разу. Яму кажа, што, напрыклад, трэба павярнуцца павольна і пагрозліва. А ён так жыве. Ён і без камеры так павернецца. Ён проста паварочваецца, і мы ўсе такія, бля. Мы глядзім у манітор, і адразу знята. Уяўляеце, які артыст памірае недзе ў Мінску. Але і гэта яшчэ не ўсё. У ролі добраахвотнай ахвяры зняўся былы вакаліст гурта Валер Кажамяка. Ён, дарэчы, не згубіў сувязь з хлопцамі і ў 2023 годзе запісаў з імі супольны трэк. Але самае складанае ў гэтым відэа было знайсці багаты дом. Такі, каб выглядаў дорага. Рабяты аб'ездзілі ўвесь Мінск і 2 тыдні спрабавалі дамовіцца з уласнікамі катэджаў, але ўсе адмаўляліся. Магчыма, ім не падабалася творчая канцэпцыя. Магчыма, справа ў іншым. Але ў выніку хлопцам пашчасціла. У апошнім доме, дзе яны спрабавалі дамовіцца на здымкі, гаспадары пагадзіліся на гэтую авантуру. Ці задаволены яны засталіся вынікамі, гісторыя маўчыць. Дарэчы, Сергей Владимирович Гумин зняўся яшчэ ў адным кліпе Extermination Dismemberment. Крывавым і бязлітасным сіквеле Agony Incarnate. Скажу вам шчыра, гэтае відэа нават мне зрабіла балюча. Па сюжэце багатыя людзі гуляюць у забаўку.
Выбіраюць, якую з 4 ахвяр мусіць забіць мяснік. У выніку выбіраюць цяжарную дзяўчыну. Відовішча максімальна спецыфічнае. Але вы толькі ўявіце, якой зоркай андэграунда стаў выканаўца галоўнай ролі. На яго цяпер глядзяць дзесяткі тысяч фанатаў слэма па ўсім свеце. Карацей, усе гэтыя відэа зрабілі сваю справу. Сотні тысяч праглядаў, здаравенная фанацкая база, якая ўжо заспаміла ўсе каменты пад ролікамі з патрабаваннем новага альбома. І хлопцы, нарэшце яго выдалі. Магутны Dehumanization Protocol. Першы за 10 год сольны альбом Extermination Dismemberment. Слухача проста знішчалі бясконцыя лавіны грувовых рыфаў, падмацаваныя змрочнымі электроннымі сэмпламі і знакамітымі бас-дропамі, ад якіх рэха разносілася па зале. І самае цікавае. Нават у межах жанру новы альбом меў свае хіты. Вось вам прыклад. Terror Domination. І той самы Agony Incarnate з Сергеем Владимировичем Гуміным у галоўнай ролі. А яшчэ 8 перавыданні дэбютніка хлопцаў Butcher Basement Revamped, ужо з новым гучаннем і ў цяперашнім складзе. Які вынік? Еўрапейскія фестывалі, амерыканскі тур, выступы з Aborted, сапраўдны поспех для гурта і для беларускага метала ўвогуле. Не дзіва, што ў выніку хлопцы апынуліся на падкасце ў Гарзы, і той са здзіўленнем слухаў гісторыі пра гандляра з мінскага рынку, пошук дома для здымкаў кліпа, назву Extermination Dismemberment. Яму ёсць чаму павучыцца ў хлопцаў з Беларусі. Yeah, I love it. Right? Yes, right. Okay. І вось яшчэ што. Калі збіраецеся ў гэтым годзе на Вакін, абавязкова схадзіце падтрымаць нашых хлопцаў. Упэўнены, яны дадуць там магутнае шоу. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А ў наступную нядзелю я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!